У Беларусь вяртаюцца навальніцы, што з сярэднімі заробкамі і як пройдуць вайсковыя зборы старшакласнікаў. На Ашмяншчыне ўгналі трактар. Статкевіч раскрытыкаваў ідэю Марыі Калеснікавай, а Святлана Ціханаўская ва ўкраіне наведала Чарнобыль. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». З 25 траўня да 5 чэрвеня ў Беларусі кіроўцы абавязаныя ўключаць бліжняе святло або дзённыя хадавыя агні нават у дзень. Акцыю «Увага! Дзеці» праводзяць ДАІ, каб павысіць бяспеку на дарогах падчас школьных канікулаў. Паводле даследаванняў, уключаныя ў светлы час фары зніжаюць рызыку аварыяў прыкладна на 5–10%. У многіх суседніх краінах – Польшчы, Літве, Латвіі – такое правіла дзее цэлы год. Сучасныя дзённыя хадавыя агні амаль не ўплываюць на расход паліва, таму эксперты раяць карыстацца імі ўвесь час. Аўтамабілі з чуйнікамі святла ўмеюць аўтаматычна пераключацца з дзённых агнёў на бліжняе святло. Гэта значыць, у сучасных машынах можна ставіць святло на аўта, калі няма незвычайных умоваў надвор'я. Беларускія санаторыі амаль цалкам запоўненыя на лета. Паводле дырэктара Рэспубліканскага цэнтру аздараўлення і санаторна-курортнага лячэння Геннадзя Балбатоўскага, ужо зарэзервавана або выкуплена больш за 95% пуцёвак. Чакаецца, што найбліжэйшым часам напаўняльнасць дасягне 100%. Тым, хто яшчэ плануе адпачынак або лячэнне, выбіраць давядзецца ўжо з адзінкавых варыянтаў. Што да цэнаў, то адзін дзень у стандартным двухмесным нумары абыдзецца ў сярэднім у 145 рублёў на чалавека. Летам попыт традыцыйна найбольшы, таму і цэны вышэйшыя. Ужо цяпер актыўна рэзервуюць пуцёўкі і на восень. Паводле прагнозаў, высокі попыт захаваецца і ў халодны сезон. У Гомельскім раёне міліцыянты і судовыя выканаўцы будуць штомесяц правяраць людзей, якія не аплацілі штрафаў МУС. Пра гэта сілавікі дамовіліся падчас супольнай нарады аддзелу прымусовага выканання і раённага аддзелу ўнутраных справаў. Гаворка ідзе пра штрафы ДАІ, пакаранні за дробнае хуліганства, распіццё алкаголю ў грамадскіх месцах ды іншыя адміністрацыйныя праванарушэнні. Падчас супольных рэйдаў супрацоўнікі будуць шукаць няплатнікаў, правяраць іхныя даходы і маёмасць, каб спаганяць запазычанасці прымусова. Акрамя таго, у сельсаветах Гомельскага раёну плануюць рэгулярныя прыёмы грамадзянаў, на якіх збіраюцца тлумачыць наступствы ўхілення ад выплаты даўгоў. У Ашмянскім раёне скралі трактар, а пачыналася ўсё так. 27-гадовы жыхар Ашмянаў прыехаў у вёску Сякераўцы да знаёмага. Падчас застолля мужчына заўважыў незачынены трактар-беларус у суседнім двары. Ключ быў проста ў замку запальвання. Спакуса, аднак, малады чалавек завёў тэхніку і паехаў, але неўзабаве трактар захрас у балоцістым грунце. Пасля гэтага ён кінуў машыну і вярнуўся працягваць застолле. Міліцыянты хутка затрымалі падазраванага. Супраць небаракі распачалі крымінальную справу, а трактар вярнулі прадпрыемству. Ды яшчэ і пажурылі механізатара, які пакінуў тэхніку адчыненай з доступам да ключа і нават не пачуў, што яе скралі. Паводле Белстату, у красавіку сярэдні налічаны заробак склаў 2952 рублі 90 копеек. Гэта амаль на 23 рублі менш, чым у сакавіку. Адметна, аднак, што ў доларавым эквіваленце красавіцкі заробак выйшаў большым за сакавіцкі на амаль $19. Адбылося гэта праз умацаванне курсу беларускага рубля да долара. Пасля выплаты падаткаў і абавязковых узносаў беларусы ў сярэднім атрымалі на рукі каля 2540 рублёў. Нагадаю, што ў студзені-лютым сёлета сярэдні заробак знізіўся амаль на 370 рублёў і вярнуцца да снежаньскага ўзроўню дагэтуль не ўдалося. Падчас свайго першага афіцыйнага візіту ва ўкраіну Святлана Ціханаўская на свае вочы пабачыла наступствы учорашняй масаванай ракетна-дронавай атакі Расіі па раёнах Кіева. Кожны такі удар толькі яшчэ раз паказвае сапраўдную сутнасць пуцінскага рэжыму, што не прызнае ні чалавечага жыцця, ні міжнароднага права, ні межаў, заявіла дэмакратычная лідарка. Таксама беларуская дэлегацыя наведала Чарнобыльскую АЭС і Прыпяць. Святлана Ціханаўская падкрэсліла, што для беларусаў Чарнобыль – гэта асабістая і нацыянальная трагедыя, памяць пра якую сёння мае асаблівае значэнне на фоне расійскай агрэсіі і ядравага шантажу, у тым ліку праз размяшчэнне расійскай ядравай зброі ў Беларусі.
Палітык Павел Латушка, які прыбыў у Кіеў разам са Святланай Ціханаўскай, заявіў, што галоўныя тэмы перамоваў падтрымка Украіны, адказнасці рэжыму Лукашэнкі за ўдзел у расійскай агрэсіі ды незаконны вываз украінскіх дзяцей у Беларусь. Вядома, што дэлегацыя паўдзельнічае ў міжнародным саміце гарадоў і рэгіёнаў. Плануецца, што ўдзел у ім возьме прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі і спікер Верхоўнай Рады Руслан Стэфанчук. Падрабязнасці ў матэрыяле Сергея Пелясы на belsat.eu. У Беларусі ад заўтра і да 4 чэрвеня пройдуць навучальна-палявыя зборы для вучняў 10 класаў. Сёлета іх упершыню падоўжылі з 5 да 10 дзён, а многія школьнікі будуць там цэлымі днямі. Дзяцей усё больш далучаюць да сістэмы вайскова-патрыятычнага выхавання са страявой падрыхтоўкаю, стральбою і ідэалагічнай апрацоўкаю. Для рэжыму зрабілася відавочным, што ўсё так званае ранейшае патрыятычнае выхаванне было не больш чым фармальнасцю. Сістэма ўсвядоміла, што упусціла цэлае пакаленне. Таму, паводле Белпол, галоўная мэта такіх збораў не толькі навучанне, але і псіхалагічнае ўздзеянне на моладзь. Улады ж настойваюць, зборы застаюцца проста часткаю абавязковай школьнай праграмы. У Белпол жа мяркуюць, што гэта частка агульнай мілітарызацыі грамадства. Ды звяртаюць увагу, што ў Беларусі будуюць усё больш вайсковай інфраструктуры, мадэрнізуюць прадпрыемствы пад патрэбы абароннай сферы і змяняюць заканадаўства паводле расейскага ўзору. Падрабязнасці на сайце Белсату. Палітык і былы палітвязень Мікола Статкевіч выступіў супраць групы актывістаў, якія заклікаюць да вызвалення адных любой цаною, але ігнаруюць магчымы працяг рэпрэсіяў. Адпаведны пост з'явіўся ў яго тэлеграм-канале неўзабаве пасля рэзананснага закліку Марыі Калеснікавай не змагацца з Александром Лукашэнкам. Паводле спадара Міколы, за дзесяцігоддзі з часу з'яўлення ў нашай краіне палітвязняў выявіліся пэўныя заканамернасці і тэндэнцыі. Гэтак дэмакратычныя краіны спачатку падтрымліваюць палітычныя патрабаванні пратэстоўцаў, а потым пераключаюцца на патрабаванні вызвалення палітвязняў. Уводзяць санкцыі, пачынаюцца дыпламатычныя кантакты заходніх краінаў з рэжымам. Прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі ахвотна ідуць на такія кантакты, што ператвараюцца ў гандаль пра адмену санкцыяў за вызваленне людзей. Паводле Міколы Статкевіча, усе палітвязні мусяць быць вызваленыя, але не любою цаною. Бо ў такой угодзе валюта – гэта ўзмацненне машыны рэпрэсіяў, больш палітвязняў і менш шансаў у мільёнаў беларусаў на вольнае ад страху рэпрэсіяў жыццё ў сваёй нармальнай краіне. Палітык даводзіць, што ёсць тыя, хто бачыць у сваім зняволенні працяг барацьбы за свабоду краіны і мяркуе, што, цытата, «продаж як ската на базары, як нявольніка на рынку абясцэньвае ягоны вычын». Падрабязна з меркаваннем Міколы Статкевіча знаёмцеся на belsat.eu. Папулярны польскі трэвел-блогер Каміль Ціхоцкі, на якога падпісаныя амаль 600 000 чалавек, упершыню наведаў Беларусь і падзяліўся ўражаннямі ад паездкі ў Берасце. Найбольш яго здзівілі доўгі кантроль на мяжы, правярання тэлефона і вялікая колькасць камераў назірання на вуліцах. Паводле блогера, толькі размова з памежнікамі і правяранне смартфона занялі каля 2 гадзінаў. У Берасці паляк адзначыў чысціню вуліцаў і добразычлівасць людзей, шмат хто з якіх мог падтрымаць гутарку на польскай. Госцю спадабаліся цэны на марозіва, таксі і ежу ў рэстаранах. Разам з тым блогер заявіў, што ў Беларусі адчуваецца атмасфера Савецкага Саюзу, яму нярэдка забаранялі весці здымку. Пры цяперашнім жа ладзе нават за невялікае глупства можна трапіць у турму, дадаў Каміль, ды ўзгадаў, што Беларусь сёння адзіная краіна ў Еўропе, дзе дагэтуль існуе смяротнае пакаранне. У выніку нашая краіна пакінула ў блогера вельмі змешаныя пачуцці. Цытата: «Ведаеце, гэта так дзіўна, ад Варшавы ўсяго роўна 200 кіламетраў да Берасця, то бок бліжэй, чым да Кракава. Але гэта адразу цалкам іншы свет». У Беларусь вяртаюцца навальніцы і моцны вецер. На заўтра сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі, асабліва на захадзе краіны. Будзе воблачнае надвор'е з праясненнямі, ноччу і днём у большасці раёнаў пройдуць дажджы, месцамі магчымыя навальніцы. Вецер будзе паўночна-заходні з парывамі да 18 метраў за секунду. Найбольш моцныя парывы прагназуюць у заходніх вобласцях Беларусі. Тэмпература ноччу складзе ад 8 да 14 градусаў цяпла, удзень да плюс 25. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.